Агульнанацыянальны страйк адбыўся, адбываецца ці з трэскам праваліўся. Пытанне, якое сёння мы ставім у студыі Белсат. А старшыня лукашэнкаўскага ЦВК Лідія Ярмошына заявіла, што на гэтак званым рэферэндуме будзе ўсяго адное пытанне. Ці ўхваляеце вы змены ў Канстытуцыю? Вітаю гаспадарства, з вами Віталь Бабін. Сёння 1 лістапада мы ўзгадваем сваіх продкаў, спрадвечныя дзяды, якія не засталіся без увагі нашых суайчыннікаў, у тым ліку па-за межамі нашай радзімы. Запрашаю на выданне. Летась традыцыйную акцыю на дзяды ўлады жорстка разагналі. У дэманстрантаў стралялі гумовымі кулямі, закідывалі светлашумовымі гранатамі, збівалі, у выніку распачалі нават крымінальную справу за парушэнне грамадскага парадку, а падазраванымі сталі ажно 231 асоба. Сёлета ва ўмовах масавых рэпрэсіяў акцыя ўпершыню з 1988 году не праводзілася. З намі ў студыі Анатоль Міхнавец, беларуская нацыянальная памяць. Прывітанне, добрый вечар. Анатоль, акцыя не адбылася, але гэта не нагода не ўшанаваць сваіх продкаў, не адзначаць дзяды, наколькі разумею. Так, тое, што зараз не было шэсця, не было афіцыйнай акцыі, нічога не змяніла в свядомасці беларускага народа. Людзі пайшлі на могілкі да сваіх сваякоў, да вядомых беларускіх дзеячоў, і все былі ўшанаваны. Як беларуская нацыянальная памяць прапаноўвала ў гэтым годзе фармат дзядоў за мяжой, у том ліку ў Варшаве наколькі? Мы дзейнічаем за мяжой. У нас быў в этом годзе фармат такой экскурсіі. Экскурсаводы павялі па могілкам людзей, па Павонскам, дзе пахаваны выбітныя людзі для ўсяго польскага народу, а мы пайшлі да нашых беларусаў, і там адбыліся гэтыя экскурсіі. І сёння таксама былі на праваслаўных могілках, ушанавалі памяць вядомых беларусаў. Яшчэ учора ў Варшаве адбылося шэсце дзяды, там, пэўна, такая была першая акцыя, но это арганізоўвалася не беларускай нацыянальнай памяццю, а арганізоўвалася такі хаўрусам беларускіх ініцыятыў. Адбылося шэсце таксама ад помніка Тадеушу Касцюшку да каралеўскага палаца. І сэнс такі ж, як быў на дзядах, ушанаванне сваіх продкаў. Вось гэтыя традыцыйныя акцыі на дзяды, якія ладзіліся прадстаўнікамі беларускай апазіцыі і актывістамі, пачынаючы з 88 года ў Курапаты, так? Заўсёды гэта было такое традыцыйнае шэсце вось у гэтае месца. Ці Курапаты сёння, на твой погляд, з'яўляецца такім сімвалам вось гэтых дзядоў памяці і жорсткіх дзён, калі нашыя продкі загінулі такой колькасці? 30-е? Курапаты з'яўляюцца сімвалам трагедыі беларускага народу, усіх тых рэпрэсій, якія абрынуліся пры савецкай уладзе. І, як вядома, гэта, напэўна, адно з нешматлікіх месцаў, якое было задакументавана, дзе праводзілася следства, дзе былі раскопкі, бо, вядома, шмат іншых месцаў па Беларусі, дзе расстрэльвалі людзей, але, як у Менску, больш грамадская актыўнасць, людзям атрымоўвалася бараніць гэтае месца. Як памятаем все Курапатскую варту, памятаем все тыя шматлікія акцыі, якія там адбываліся, ушанаванне продкаў. Таму ў Менску, нават традыцыйна, я ведаю, шмат людзей з рэгіёнаў ехалі на дзяды ў Менск. І думаю, што адбылося в мінулым годзе, што ў гэтым годзе нічога не было. Все разумеем, якая сітуацыя зараз в Беларусі, і я ўпэўнены, што хутка будуць перамены,
і курапаты будуць новае жыццё ў курапатаў. Мы даведаемся нарэшце праўду, усю праўду, што было, бо зразумела, што друкавалась Зенонам Пазнюком, іншымі даследчыкамі курапатаў. І гэта будзе святое месца, і гэтая традыцыя на 2 лютага ісці ў курапаты, узгадваць усіх тых людзей, якіх знішчылі ў часе сталінскіх рэпрэсій, бо як бы ёсць ноч расстраляных паэтаў, мы ідзем туды для ўсіх тых, чыя магіла невядома. Бо зразумела, на дзяды ідуць на магілы для сваіх продкаў, да сваіх дзядоў, да выбітных людзей, звязаных з культурай, з гісторыяй нашага народа, але ёсць сотні тысяч беларусаў, якіх магілы няма, і мы іх ушановуем у курапатах. Яшчэ, калі кажам пра курапаты, не можам не адзначыць тое, што адбылося сёлета там, калі замежныя дыпламаты прыйшлі ўшанаваць памяць нявінна закатаваных беларусаў, і на іх накінуліся беларускія прапагандысты, Григорий Заронак, правакуючы. Як бы ты гэта скаментаваў? Бо ў такім святым для ўсіх беларусаў месцы, такія абсалютна недухоўныя паводзіны людзей. Тут нават цяжка каментаваць. Это рэжым уже нічым не здзіўляе, калі яны себя так паводзяць у курапатах замежнымі дыпламатамі. Это кажа, на мой погляд, гэта кажа проста пра уже асабістую неадэкватнасць гэтых журналістаў. Можна казаць пра агонію рэжыма, але сістэма яшчэ як бы існуе, бо гэтыя вінцікі круцяцца, але ўжо сам іх псіхічны стан тут трэба ратаваць Беларусь, бо калі мы бачым такое, тут уже няма што нават каментаваць, і я думаю, амбасадары нічаму не здзівілись, все добра ведаюць, што адбываецца ў Беларусі. Гэты рэжым робіць горш толькі сабе. Любымі такімі дзеяннямі робіць горш толькі сабе. Нам яны нічым не нашкодзяць, яны не апаганяць это святое месца, і нікога яны не пераканаюць, не запужаюць. Гэта ўсё пустое. На пачатку 90-х, у сярэдзіне 90-х гадоў, 2 лістапада было афіцыйным выходным днём. Дзяды адзначаліся ў Беларусі на афіцыйным, можна так сказаць, узроўні, і пасля прыходу да ўлады Лукашэнкі гэты дзень зрабілі зноўку рабочым. І летась на сайце звароту BY з'явілася петыцыя, каб зноўку вярнуць альбо 1, альбо 2 лістапада і зрабіць гэта выходным днём, каб людзі маглі прыйсці на могілкі і узгадаць сваіх продкаў. На што ўлады адказалі, што дзяды старажытны абрад, аднак рабіць гэта немэтазгодна, бо вернікі не маюць аніякай перавагі над атэістамі. Па такой логіцы можна і не рабіць, напрыклад, выходным днём радаўніцу альбо іншыя царкоўныя святы. Як ты лічыш, ці варта гэты дзень зрабіць выходным днём? Конечно, ён павінен быць выходным днём, і гэта нават няма што абмяркоўваць. Я ўпэўнены, што пры новай уладзе гэта будзе. Мы вернем все нашы святы, вернем сімвалы, вернем усе забытыя імёны, усё нацыянальнае, гістарычнае, традыцыйнае будзе вернута. І я зараз таксама хочу звярнуцца к гледачам Белсата. Не дае ўлада святкаваць 1 лістапада, 2 лістапада. Ёсць любы дзень, які можна прыйсці на магілы сваіх сваякоў. Я думаю, людзі і так пашлі. Але я заклікаю таксама пайсці на магілы тых беларускіх дзеячоў, гістарычных персонаў, слуцкіх паўстанцаў, Кастуся Каліноўскага, да тых помнікаў, якія актывісты ставяць па ўсёй Беларусі, такім чынам узгадаць тых вядомых і невядомых герояў, вядомых і невядомых патрыётаў, тых, хто аддаў сваё жыццё за Беларусь. Іх шмат, гэтыя месцы вядомыя, і кожны чалавек гэта можа зрабіць. Для гэтага не трэба афіцыйныя святы, і не трэба нічога баяцца. Нельга спыніць ідэю, час якой прыйшоў. Мы адрадзілі нашу Беларусь, адраджаем нашу гісторыю, і праз гэты чын ушанавання памяць герояў мы набліжаем перамогу, набліжаем перамены. Я яшчэ хацеў дадаць, што нацыя, народ – гэта супольнасць жывых, ненароджаных і памерлых. І пераемнасць паміж пакаленнямі не павінна перарывацца. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Анатолій Міхнавец, старшыня арганізацыі «Беларуская нацыянальная памяць», быў з намі спадарства ў студыі. А мы яшчэ да адной важнай тэмы. Польшча працягвае адбіваць удары, стрымліваючы
плыню нелегальнай міграцыі на сваёй мяжы. Апошнім месяцамі памежнікі еўрапейскай краіны налічылі каля 17 300 спробаў нелегальна перакрочыць мяжу. Для параўнання, у верасні гэтая лічба не перавышала 7,5 тысяч, а ў жніўні ўвогуле была удвая меншая. Шлях да еўрапейскай мяжы у гэтак званых турыстаў з усходу доўгі і цяжкі. Чакаць сталкераў яны вымушаныя, седзячы на выкінутых кімсьці канапах пасярод жылых дамоў. І гэта яшчэ не найгоршы варыянт, бо можа быць і вось так, наўпрост у спальных мяшках на халодным асфальце. Героям жа гэтых здымкаў пашанцавала больш. Мяшкі пасцялілі ў полі. Наўрад ці гэта збіральнікі збожжа, як мяркуюць усё ж такі мігранты. На літоўскай і польскай межах, куды зазвычай іх накіроўваюць, чакаюць платы з калючым дротам і ўзброеная ахова. Апрача іншага, як дадатковы сродак у барацьбе з нелегальнаю плынню, чарговыя еўрапейскія санкцыі супраць афіцыйнага Менску. Незаконны пераход мяжы плануюць вывесці асобным крытэрам. За апошнія 9 месяцаў з буйных беларускіх прадпрыемстваў звольнілі больш за 500 000 чалавек, прынялі ж на 50 000 менш, каля 520 000. Пра што гэта сведчыць? Якая працоўная атмасфера цяпер пануе ў Беларусі, мы запыталі ў старшыні стачкам у горадзе Азот Юрыя Рававога. Что самое цікавае, конечно, что люди, якія уходзяць з прадпрыемства і нават без страйкаў, звальняюцца проста і не па палітычных матывах. Гэта людзі, якія працавалі в сярэднім там больш 15 гадоў. І тыя, хто прыходзяць, яны гэта не заменяць ніяк, і гэта доўгатэрмінова паўплывае на нас усіх. Калі знікаюць спецыялісты, аператары, якія працавалі там па 20 гадоў і больш, і здараюцца тыя самыя станоўкі вытворчасці, якія вы можете там бачыць у тэлеграм-канале «Стачкам Азота», і на іх павінны рэагаваць і іншыя праўладныя медыа. Гэта здараецца, таму што людзей няма, якія могуць прыняць рашэнне. Такі момант складаны, тым, каб выруліць гэтую сітуацыю. Акрамя таго, тыя, хто застаюцца, яны лаяльныя ды напужаныя. І нават тая сітуацыя последняя, якая была у нас на заводзе на рэформінгу, пэнікнула труба, і калі б люди з цеху менш баяліся і баранілі пазіцыю, што трэба астанавіць вытворчасць, гэта было б зроблена хутчэй. Капітанцы ходзяць апошні. Гэта галоўны рэдактар нашай Нівы Егор Марціновіч адказвае на пытанне, чаму ён не скарыстаўся магчымасцю пакінуць Беларусь у чарговую хвалю ціску на журналістаў. У выніку ён застаецца за кратамі амаль 5-й месяц. Пра абставіны затрымання, крымінальны артыкул, з якога смяюцца нават ахоўнікі, Егор Марціновіч распавёў журналістам BBC. Інтэрв'ю журналіст даў з-за кратаў. «Са мною не размаўлялі, мяне білі, ім было неважна, што я скажу. Пыталіся, за каго галасаваў на выбарах, і адразу удар. Хто цяпер прэзідэнт? Нават калі адказваеш, што Лукашенка, атрымліваеш па галаве кулаком. Са мною не размаўлялі, мяне білі, ім было неважна, што я скажу». Ну вось такія сведчанні, насамрэч, ад Егора Марціновіча, і адначасова з тым ёсць крышку гумара. З мяне смяюцца нават ахоўнікі. Мне сорамна сукамернікам казаць, у чым мяне вінавацяць, нібыта наша Ніва плаціла за электраэнергію не па тым тарыфе, па якім была павінна. Суда Марціновіч чакае ў СІЗА на Валадарскага разам з 19 асобамі. Ён сядзіць у падвальным памяшканні без вокнаў і патрэбнай цыркуляцыі паветра. Самае складанае – разумець, што марнуеш час, які можна было правесці з карысцю, кажа журналіст. Галоўны рэдактар не можа ноччу з'ехаць з краіны, а потым напісаць у рэдакцыйным часе: «Я у бяспецы, а вы трымайцеся. Капітанцы ходзяць апошні, а не першы». Вядомая оперная спявачка Маргарыта Ляўчук запісала кавер на песню Віктара Цоя «Пераменаў». Разам з ёй у кліпе Кірыл Галанаў і Уладзіслаў Сакалоўскі. Ужо культавыя дыджэі «Пераменаў», якія летась 6 жніўня ўключылі гэтую самую кампазіцыю на праўладным свяце
каб абазначыць сваё стаўленне да беззаконня ў Беларусі. Пасля такога ўчынку хлопцы сталі сапраўднымі сімваламі тых самых пераменаў, за якія паўсталі беларусы. Усе выканаўцы кліпу перамен сёння ў эміграцыі. Место тепла, зелень стекла, место огня, дым. Из сетки календаря выхвачен день. Красное солнце сгорает дотла, день догорает с ним. На пылающий город падает тень. Перемен требуют наши сердца. Перемен требуют наши глаза. В нашем смехе и в наших слезах и в пульсации перемен. Мы ждем перемен. Электрический свет продолжает наш день, и коробка от спичек пуста. Но на кухне синим цветком горит газ. Сигареты в руках, чай на столе. Эта схема проста. И больше нет ничего, все находится в нас. Перемен требуют наши сердца. Перемен требуют наши глаза. В нашем смехе и в наших слезах и в пульсации вен. Перемен. Мы ждем перемен. Мы не можем похвастаться мудростью глаз и умелыми жестами рук. Нам не нужно все это, чтобы друг друга понять. Сигареты в руках, чай на столе, так замыкается круг. И вдруг нам становится страшно что-то менять. Перемен требуют наши сердца. Перемен требуют наши глаза. В нашем смехе и в наших слезах и в пульсации вен. Перемен. Мы ждем перемен. Ну, вось такі кавер ад Маргарыты Ляўчук і дыджэяў пераменаў. Ну, мы яшчэ да адной тэмы спадарства. Ад 1 лістапада, то бок ад сёння беларусаў чакаюць некаторыя змены. Напрыклад, паслугі мабільных аператараў і інтэрнэт падаражэюць, бюджэт пражытковага мінімуму абяцаюць перагледзець, разам з ім і залежны ад яго паказнікі. Мінімальная працоўная сацыяльная пенсія. Старшыня аб'яднання пенсіянераў, наша пакаленне Тацяна Зялко тлумачыць, чаму нагода для радасці няшмат. Пенсии как таковые, они с этого месяца не повышаются. Повышаются доплаты, которые там, ну, или которые за особые заслуги, и людям, которые старше. Повышается, ну, так называемая пенсия, если это так можно назвать, инвалидам, людям, которые ухаживают за инвалидами. А самим пенсионерам я как-то не вижу, чтобы она повышалась. Если
Хотя и было написано, что минимально. Минимальная, да. Ну, если 144 или 180 рублей можно на это жить. Вот это вот то, что они повышают. Я посмотрела, эти выплаты увеличили соразмерно росту бюджет прожиточного минимума на 1,6%. Мы же еще не получили за отопление жира. Вы же понимаете, что все это оплатить, что нам останется, я не знаю. Я вчера в аптеку сходила, у меня пошло, те лекарства, я даже все не купила, потому что взявши 40 рублей, на что мне должно было наполовину платить, то на что хватает людям, да, они как-то пристроятся и будут жить. А куда им деваться? А если еще и одинокие? А если еще видя такое отношение к пожилым людям, люди болеют, людей хватают, людей через все эти репрессии протягивают. Но тем не менее, жить будем и дальше будем бороться и надеяться на все лучшее. Ужо праз некалькі дзён споўніцца роўна паўгода, як вядомы дзіцячы хірург Андрэй Любецкі знаходзіцца за кратамі. Сёння мы размаўляем з сястрою спадара Андрэя, спадарняй Натальей Любецкай. Спадарня Наталья, вітаю вас. Здравствуйте. Скажите, какие апошние новины от вашего брата? Последнее, какое-то время назад его перевели на Володарского, где он остается в хорошем настроении, рассказывает о своем пребывании. 12 человек находятся в камере. Все люди нормальные, как он говорит, ненормальных за это время он не встречал, и он остается в хорошем настроении. Сам спадар Андрэй днямі даў інтэрв'ю выданню «Наша Ніва». І, гледзячы па адказам, сапраўды вельмі добра атрымаецца, а ці ён сумуе па прафесіі? Ці вам штосьці пра гэта вядома? Я думаю, что да, он скучает по профессии, старается теоретически как-то помогать там сокамерникам. Это все, что он пишет. Ці вам нешта вядома пра тое, ці праводзяцца зараз са спадаром Андрэем нейкія следчыя дзеянні? Ведутся следственные действия, это все, что я знаю. Подробностей никаких. Вам таксама невядома, ці прызнаў ён віну, ці не прызнаў па тым абвінавачанні, якое яму закідваюць абраза прэзідэнта? Нет, мне об этом ничего не известно, к сожалению. Ці наведвае спадара Андрэя адвакат, магчыма, ён нешта распавядаў, нейкія падрабязнасці? Адвокат к Андрею ходит, но так как вы знаете ситуацию в стране, адвокаты не могут разглашать информацию, поэтому у нас очень минимальная информация об Андрее, о том, как он там пребывает, в каком он настроении. Это все, что мы знаем. А як само здароўе ў спадара Андрэя? Бо вядома, што зараз украд у месцах зняволення вельмі часта фіксуюцца такія масавыя прыклады заражэння коронавірусам у тым ліку. Ці ён рабіў прышчэпку? Насколько я знаю, и Андрей об этом говорил, что он, похоже, что он уже переболел, и, скорее всего, где-то год назад, и прививку делать он не собирается, так как не до конца доверяет предлагаемым вакцинам. Ведаю, што жонка спадара Андрэя, спадарня Наталья, з'ехала за мяжу разам з дзецьмі, хіба што як у ей справа? Ці вам нешта вядома пра гэта? Могу сказать, что да, семья Андрея, жена и дети в безопасности. Это минимальное, что я могу сказать. Андрей за них очень переживает, он пишет об этом в письмах, он пишет, что скучает, хотел бы быть рядом с ними, но судьба распорядилась так. На данный момент он не может быть с ними, и он благодарен всем, кто рядом, кто поддерживает, кто даже поддерживает на расстоянии. Таких людей было очень много, они и есть. Уласна, пра лісты, калі казаць, як з гэтым справы, бо вельмі часта перапіска блакуецца і не ўсе лісты даходзяць. Як з гэтым у спадара Андрэя выглядае сітуацыя? Мне кажется, что наша переписка вполне вот как мы наблюдаем, не было таких моментов, что что-то не дошло. Мы пишем ему регулярно, пишет мама, пишу я. Я уверена, что пишет жена и дети. Получаем письма где-то несколько раз в неделю, очень редко один раз в неделю. То есть у нас на данный момент жалоб на это нет, к
счастью. Ці вы самі адчуваеце вось настрой спадара Андрэя з гэтых лістоў? Ці вам блізка вось той настрой, якога ён трымаецца вось гэтыя дні, гэтыя паўгады, пакуль знаходзіцца за кратамі? Ну, вы знаете, что мы, конечно, понимаем, что Андрей находится не на курорте. Ему это более там ощутимо, но он даже в письмах пытается шутить, пытается убеждать нас, что все хорошо, что все проходит и это пройдет. Он держится, и мы стараемся оставаться в положительном настроении и ждем скорейшего освобождения. Спадар Андрэй адчувае гэтую падтрымку, а ці вы, сваякі, родныя спадара Андрэя, адчуваеце гэтую падтрымку сярод вось грамадства, сярод, можа быць, простых неабыякавых беларусаў? Мы ощутили и ощущаем колоссальную поддержку. Друзья и коллеги Андрея, я уверена, и общие друзья и коллеги его жены, Наталья, я думаю, что ощутила это в первую очередь, они были на связи с ней. Что касается меня и мамы, которая со мной, мы ощутили от некоторых коллег, с которыми мы и друзьями Андрея на связи, мы ощущаем это от семей, которые по жизни были нашими друзьями, от моих друзей, от наших земляков, которые связываются с нами и поддерживают. Я не хочу упустить никого. Очень много неравнодушных людей, которым мы очень благодарны. И я не буду разделять категории помощи, но даже положительные мысли, которые каждый из людей, которые нас поддерживают, они нам очень помогают. Это глоток воздуха для нас. Как для Андрея там, так для нас это тоже глоток воздуха. И от имени Андрея я бы хотела поблагодарить всех. И от имени нас, его семьи, большое спасибо. Спадарня Наталья, напэўна, яшчэ одно пытанне. Сам спадар Андрэй кажа, што меркавана суд у ягонай справе распачнецца ўжо неўзабаве, магчыма, ў сярэдзіне лістапада. На што вы спадзяецеся, на што спадзяецца сам спадар Андрэй? Мы надеемся на лучшее. Мы надеемся на скорейшее освобождение. А там как судьба. Дзякую вам вялікі за гэтую размову. Лідар беларускага аб'яднання рабочых Сергей Дылеўскі запісаў зварот з заклікам да беларусаў пайсці на негвалтоўную забастоўку і ад сёння заставацца ў дома. Некаторыя тэлеграм-каналы і медыа паведамілі, што людзі сыходзяць у стачку, але у рэчаіснасці масавасці не назіраецца. Мы запрашалі Сергея Дылеўскага ў студыю, але ён адмовіўся, спаслаўшыся на занятасць, бо да іх пішуць мноства рабочых. Добрый день, друзья! Сегодня мы поговорим о самом важном. О 3 причинах остаться дома. Первое – коронавирус. Беларусь захватила самая крупная волна коронавируса. Каждый день выявляются тысячи новых случаев заболевания. Умирают сотни людей. Только представьте, что в вашем цеху, офисе или на строительном объекте по щелчку пальцев одновременно упало замертво 100-200 человек. Представили? Ужасно. А это происходит каждый день. И уже завтра также можете упасть вы, ваши родные и близкие. Власти не делают ничего, чтобы спасти этих людей, а наоборот, создают комфортные условия для распространения пандемии. Сегодня только вы можете позаботиться о себе. Солидарность! Солидарность! Оставайтесь дома со своей семьей. Уйдите на самоизоляцию. Переждите пандемию в тепле и уюте. Второе. Экономика. Мы все прекрасно знаем, что Беларусь за 27 лет лукавого правления крепкими хозяйственниками превратилась в страну третьего мира в центре Европы. Заработные платы самые низкие в Европе. Заводы и предприятия разваливаются на глазах. А если и не разваливаются сами, то этому способствуют те же хозяйственники. Путем финансовых махинаций, хищений и заключения так называемых вкусных контрактов за откаты. Тоже касается малого и среднего бизнеса. Грабительские налоги и поборы на всех госуровнях заставляют талантливейших предпринимателей закрывать свой бизнес
или перевозить его за границу. В этой ситуации забастовка – это способ изменить свою жизнь и страну к лучшему. Вместе мы сила! Вместе мы сила! Вместе мы сила! Еще раз напомню, Беларусь на последнем месте по уровню зарплат. В самых развитых странах Европы, где уровень жизни и зарплат в 5-8 раз выше белорусских, забастовки проходят с завидной регулярностью. Потому что люди борются за свои права. Забастовкой люди добиваются повышения заработных плат, условий труда или уровня жизни. Просто потому, что знают в себе цену. Забастовка – это наш способ сделать свою жизнь лучше. Третье. Свобода. Забастовка – это путь к свободе белорусского народа. Это единственный ненасильственный способ избавиться от беспредела со стороны хунты. За всю историю без кровопролития диктаторские режимы свергались только забастовками и переговорами. Забастовка – это путь к свободе и светлому будущему нашей страны. Если сегодня белорусы рискнут не самыми большими материальными благами, то достаточно месяца, и наша страна изменится к лучшему. Не бойтесь никого и ничего. Примите верное решение. Сохраните жизнь и здоровье себе и своим близким. Вместе и до победы. Стачки быть! Ну і ўласна да гэтай самай тэмы, якую мы сёння не маглі абысці. Беларускае аб'яднанне рабочых сцвярджае, што сёння да агульнанацыянальнай забастоўкі далучылася ажно 15 тысяч рабочых Беларусі. Асобныя цэхі на МАЗе і кузнечным заводзе цяжкіх штамповак ужо ўвогуле перасталі працаваць. Кіраўнік аб'яднання рабочых, я нагадаю, Сергей Дылеўскі, не знайшоў часу для нашага сённяшняга эфіру, таму мы запрасілі палітолагаў Дмітрия Балкунца і Павла Усова. Вітаю вас, спадарства. Добрый вечер. Здравствуйте. Спадарства, хацеў бы адразу запытацца, як вы ацэньваеце тое, што быццам бы, магчыма, адбылося па сцверджанню беларускага аб'яднання рабочых, альбо не адбылося. Ці ўвогуле мы можам казаць, што сёння нешта адбылося ў плане агульнанацыянальнага страйку? Дмітрый, хіба што да вас першае пытанне? Я эту идею поддержал, я ее поддерживаю и приветствую. Ту инициативу, которая была не только Делевским озвучена и поддержана, но и политиками рядом, и общественных деятелей, которые присоединились, спортсменами, и Валерий Цепкало, и Санников, и ряд других инициативных лидеров эту историю поддержали. И объясню почему. На мой взгляд, эта идея на сегодняшний день ложится на ту почву, которая есть в Беларуси. Люди боятся активно проявлять свою позицию, а в данном случае идея остаться дома, она не вызывает, на мой взгляд, каких-то вариантов ареста и так далее, каких-то репрессий. Та ситуация, которая сейчас в Беларуси сложилась, критическая, связанная с ковид, это одна из причин, почему именно сейчас стоит оставаться дома. Я ежедневно получаю, в том числе от подписчиков, даже, знаете, вот эти вот в газетах районных выходят соболезнования. Там полосы районных газет забиты ими. В моем родном Слониме каждый день хоронят 5 человек от ковида. Если мы умножим на масштаб страны, минимум 500 человек каждый день умирает. И в этой ситуации оставаться и смотреть, и ждать какого-то дня X или какого-то там другого сюжета, я считаю, что это неразумно. И я уже не говорю про политзаключенных, которые сидят в тюрьмах, где в отношении их применяются либо моральные, либо другие методы воздействия. В этой ситуации я считаю, что любые методы хороши. И я уверен, что общество разделяет эти методы. Другой вопрос, какая часть, мы не знаем, какая часть эту историю поддержала, но я уверен, что 10, 15, 20% людей, абсолютно, я уверен, по объективным причинам и не только могут оставаться дома. Смотрите, сегодня начали школьные каникулы. 1 100 000 школьников не пошли на учебу. Как правило, в такие эпизоды родители остаются со своими детьми. Это можно считать успехом? Можно считать успехом. И я уверен, что если эта инициатива сохранит как минимум одну хотя бы жизнь человеческую из-за ковида, я считаю, это будет правильно. Еще замечу, что в России сегодня введен локдаун. Ситуация в Беларуси, на мой взгляд, из-за ковида более критическая, чем в России. Я не думаю, что российское правительство настолько глупое, чтобы вводить локдаун в стране. Лукашенко ничего подобного не сделал. Инициатива как раз, которую в том числе, по-моему, и Латушко поддержал, оставаться дома из-за ковида, она разумна, потому что если государство это не вводит, значит, это должны делать лидеры мнения, общественные деятели. Граждане, в конце концов, должны своими действиями, решениями принимать какое-то участие. И то, что Сергей Дылеўский взял на себя такую инициативу,
ну, я ее приветствую. Пусть другие такую инициативу берут. Чем больше будет таких инициатив, тем будет, я считаю, приближаться эта победа. Не надо ждать, что наступит какой-то день Икс, и все, и Лукашенко упадет. Это постепенная работа, ежедневная. Павел, ковід добрый, зручный момент, каб распачаць страйк. Ну, давайте тогда разбираться у понятиях, что такое страйк и что такое призыв застаться дома. Призыв застаться дома ніякага дачынення да страйку ці да стачкі не мае. Гэта трэба было называць кавідоўка, напрыклад. То бок мы застаемся выключана дома, а ніяк не страйк, бо ўсё ж такі ў публічнай прасторы даўным-даўно склалася разуменне таго, што страйк гэта мэтанакіраваныя дзеянні, моцна арганізаваныя структуры, якія паралізуюць гаспадарку, то бок людзі выходзяць якраз такі на працу, ці робяць такія дзеянні, пры якіх частка індустрыяльнага сектара гаспадаркі проста прыпыняецца. І гэта фактычна азначае, што забастоўка мела поспех, што дасягнуты мінімальныя мэты, што ёсць унутраная кансалідацыя грамадства, ёсць структуры, якія здольныя рэалізоўваць пастаўленыя мэты і маюць механізмы для рэалізацыі гэтых мэтаў. Гэта будуе, узмацняе аўтарытэт той арганізацыі, якая стварае умовы для забастоўкі, якая прызывае да забастоўкі. Гэта змушае ўлады у тым ці іншым накірунку ісці на саступкі, ісці на перамовы, але тое, што мы маем сёння, ну, ніякага дачынення з канцэпцыяй забастоўкі не мае. Тым больш гэта не выконвае двух асноўных не патрабаванняў нават, але мэтаў таго, што мы называем забастоўкі. Гэта кансалідацыя, узмацненне пазіцыі аб'яднанай нацыянальна-дэмакратычнай апазіцыі, або наадварот... Чаго мы не назіраем, правда? Мы не назіраем. Па сутнасці амаль якраз такі адваротны працэс назіраем, даволі вялікая крытыка адносна таго, што... Вялікая толькі, мне здаецца, толькі з аднаго боку была, але не... Ну, гэта потым мы можам ацаніць, з якога боку, бо, па сутнасці, акрамя харты на сённяшні момант ніхто не адсочвае ад таго, што адбываецца. І бора, так, заяў. То бок мы фактычна можам меркаваць пра тое, што адбываецца ў Беларусі, выключна па двух крыніцах — харта і бор. Але гэта Беларусі нет медіа больш. Ну, ёсць людзі, маглі б дзяліцца інфармацыяй, але гэта таксама не назіраецца. Але гэта таксама і небяспечна, правда? Другі момант, калі гэта небяспечна, і калі нават дзяленне інфармацыі небяспечна, калі нейкія там ініцыятывы яны небяспечны, то па сутнасці абсурд, бо гэта не прывядзе ні да якіх вынікаў, бо якраз такі забастоўка і стварае умовы, пры якіх людзі пачынаюць чуць сябе бяспечна. А калі людзі працягваюць сябе адчуваць небяспечна, калі кожны крок іх дзеяння пад пагрозай, ну, фактычна, ну, сэнс траціцца таго ці іншага дзеяння. Другі момант. Забастоўка ў той ці іншай ступені павінна стварыць унутраная пагроза для сістэмы, стварыць напружанне. Унутранае сур'ёзнае напружанне, мы кажам пра забастоўку, не пра гэтую ініцыятыву. Вы яе прынцыпова не называеце забастоўкай. Ну, гэта не можа быць называцца забастоўка, бо ўсё ж такі забастоўка — гэта сістэмна, структурна арганізаванае дзеянне, дзе ёсць канкрэтна структуры, дзе ёсць сетка гэтых структураў, якая можа, ну, прынамсі, часткова забастоўка можна было б назваць тое, што адбылося год назад, калі быў ультыматум, там былі задзейнічаныя гэтыя механізмы, была агульная кансалідацыя ўсіх магчымых цэнтраў, так, нягледзячы на тое, што таксама прызыў да забастоўкі быў даволі хаатычны, але была кансалідацыя сродкаў масавай, незалежных сродкаў масавай інфармацыі, быў адзіны пасыл. Асабліва важна было ў гэтым гэта кансалідацыя і падтрымка інфармацыйная, чаго, напрыклад, сёння мы не назіраем. Дмітрый, вот я вот акурат такі прагледзеў, што вы казалі напярэдадні 1 лістапада, вы казалі, што ў выніку таго, што калі гэты страйк не ўдасца зрабіць, то Беларусь чакае, ну, масавая такая сусветная, можна сказаць, ізаляцыя, так, збядненне насельніцтва. Але ж мы і так гэта назіраем ужо колькі месяцаў. Что тады изменится? Не применительно к конкретному страйку, а применительно к тому, что если Лукашенко дальше будет оставаться у власти, Беларусь утрачивает свою государственность. Это разрушение идет уже
уже многие годы, особенно за последние 15 месяцев оно только усилилось. Международная изоляция, отток кадров. Посмотрите, вот вы сегодня подали статистику, 500 000 было уволено, и там минус 50, минус 60 тысяч человек вообще потеряло работу. Они уехали, скорее всего, из страны. И эта тенденция будет продолжаться. И очевидно, что для власти, даже для тех чиновников, которые сегодня работают вместе с Лукашенко, для них эти симптомы и эта ситуация тоже понятна. Поэтому в этой ситуации, мне кажется, все в руках граждан. Если они готовы терпеть дальше, оставаться там, получать какие-то угрозы, либо получать какую-то там минимальную премию, надбавку перед каким-то там событием и терпеть эту ситуацию, то, конечно, это может тянуться долго. До 2050 года, если там по здоровью Лукашенко позволит или там Коле передаст полномочия. Еще раз хочу подчеркнуть здесь мысль в том, что граждане сами должны своими действиями, активными действиями все-таки менять ситуацию в стране. Есть варианты разных форм там, сопротивления, ненасильственного сопротивления, которые описаны, которые были в истории разных стран, и в Индии, и в ЮАР, и в США, и в Дании во время войны, и других эпизодах. Поэтому все методы хороши, которые разрушают такие диктаторские режимы. Они не падают быстро, эти режимы. И очевидно, что это сопротивление должно нарастать разными инициативами. И тут важно, я согласен с консолидацией, но она должна быть разумной консолидацией. Они, если чья-то кому-то инициатива не понравилась, начинают в штыки воспринимать. Здесь нет никакой монополии. И формировать Лукашенко-2 кластер или какой-то клан, я считаю это неразумным подходом, который некоторые демонстрируют. Я считаю, что все-таки должна быть конкуренция идей. Если один из, или там другой, или третий человек будет свои какие-то варианты предлагать, они могут кем-то разделяться, кем-то не Але паколькі няма вось гэтага вот адзінства, то назіраецца ну такая сварка фактычна, да, спадар Павел, глядзім, ці ўсё залежыць ад рабочых, бо адныя кажуць, вот мы падтрымліваем Дылеўскага, а другія кажуць, не, вот Рававы сказаў, ніякой стачкі не трэба. Тут прагучалі прыклады там Злучаныя Штаты Амерыкі, Індыя, ЮАР, можна яшчэ Польшча, але адметная рыса ўсіх гэтых падзеяў, якія адбываліся. Ну, не бяру ЮАР, бо там ўсё ж такі рэжым апартэіда праіснаваў даволі доўга, але ну, і Злучаныя Штаты Амерыкі таксама прыклад не вельмі добры, бо ўсё ж такі нягледзячы на тое, што там і забівалі палітычных дзеячоў, гэта была дэмакратыя. Так, плохая, кепская, не кепская дэмакратыя, у тым ліку і Індыя. Хаця змены ў гэтых краінах, у тым ліку і ў Польшчы, адбыліся дзякуючы двум важным аспектам. Гэта моцны рух, не хаатычныя ініцыятывы кожнай там асобы, пайсці, не пайсці, а пойдзе ли сусед, не пойдзе, не ўпэўнены ў тым, што сусед не пойдзе на працу. На жаль, у Беларусі былі такія шмат такіх прыкладаў унутранай атамізацыі і дэкансалідацыі грамадства, нават сярод такой найбольш актыўнага класа, сярэдняга класа прыватных бізнесоўцаў, калі частка баставала, частка шла працаваць. А чаму гэта нормально так будет, всегда так будет происходить. Пакуль гэта будзе адбывацца, пакуль гэта будзе адбывацца, пераменаў не наступіць. Якраз такі страйкі, вось гэтае адзінае рушанне, калі б так адбывалася ў Індыі, напэўна, Індыя б заставалася б калоніяй. Калі б так адбывалася ў Польшчы, калі тысячы калектываў не выходзілі на працу ці выходзілі і блакавалі прадпрыемства, то Польшча, напэўна, добра, зразумела, што трэба лідарства і кансалідаваная арганізацыя. Не асобная ініцыятыва, а моцная, аўтарытэтная, кансалідаваная арганізацыя, прызыў якой будзе ўспрымацца насельніцтвам як пачатак да дзеяння. Калі будуць розныя неаўтарытэтныя ініцыятывы, заўтра Саннікаў там прызваў да чагосьці, паслязаўтра Цыпкала, дарэчы, ён прызваў ініцыятыву збіраць грошы, і наколькі я ведаю, гэта ініцыятыва ні да чаго не прывяла. Калі будуць такія розныя, абсалютна непрадуманыя ініцыятывы, гэта мала таго, што не прывядзе да сур'ёзных вынікаў, бо людзі не будуць гэтай ініцыятывы ніяк успрымаць, а проста прывядзе да дыскрэдытацыі агульна апазіцыйнага рушання ці гэтага апазіцыйнага сегменту, бо на сённяшні дзень мы не маем галоўнага, нават двух рэчаў: аўтарытэтнага лідара, прызыў якога, меркаванне якога прывяло бы да здвігаў палітычных ці сацыяльных у грамадстве, і арганізацый, якая не азначае, што арганізацыя не адна-две групы, якая за мяжой, а арганізацыя структуры
структуры унутры Павел, это Беларуси. невозможно внутри Беларуси. Калі никакую гэта- структуру. Дмитрий, При до речі, авторитарном- Вся я структура хотів... сидит в Комитете госбезопасности. При арестована. тоталитарном режиме немагчимы Если змены. бы в мае прошлого года кто-то планировал подобными вещами, то не получили бы мы август, не было бы никакого кандидата Бабарика, он бы сидел еще до момента выхода на политический ринг. Не было бы Валерия Цепкала, его инициативы, потому что если бы они структуру создавали, их бы быстро всех повязали и арестовали, и Тихановского в том числе, Сергея. Поэтому я считаю, что в этой ситуации, в которой сейчас Беларусь оказалась, действовать нужно инициативами, которые идут в противовес тем решениям, которые власть навязывает. Сейчас Лукашенко навязывает повестку Конституции. Ермошина уже дату назвала, конец февраля, месяц и один дается там вопрос, на который можно сказать да или нет. То есть голосуете вариант Конституции Лукашенко, Лукашенко Б. Вот какую сейчас инициативу власть просовывает. И вокруг этой инициативы оппозиция или там люди, которые имеют другую точку зрения, будет ближайшие там 2-3 месяца играть. Но я считаю, это тоже тупиковый путь, потому что это проигрыш. Але ці гэта можа стаць триггером И, нейкіх конечно, забастовак? в том числе, возможно, к тому периоду нужно подойти, но ситуацию нужно, я считаю, сейчас продвигать и максимально, по крайней мере, в этой ситуации, может быть, я с Павлом здесь отчасти соглашусь, можно это там не забастовкой назвать, там, не знаю, ковид, как это слово? Диссидентство? Ковидовка. Ковидовка, да, может быть, ковидовка, еще какое-нибудь слово. Потому что в этой ситуации тут вопрос именно спасения человеческих жизней стоит, на мой взгляд, сегодня важно, потому что очень много людей умирает, больницы переполнены, люди страдают из-за того, что власть просто не реагирует. Власть повторяет те ошибки, которые были сделаны весной прошлого года, когда Лукашенко не замечал ковид, когда не были проведены необходимые меры. Я считаю, что даже если сейчас власть будет максимально предпринимать какие-то усилия по защите населения в плане там, вакцинации, еще каких-то инструментов, возможно, это действительно даст какой-то эффект. Пусть даже этот эффект будет касаться жизни 1, 2, 10, 100 человек в городах, районах и так далее. Это важно, вот это важно. Але глядзіце, фармальна И вы еще кажаце... момент, который, мне кажется, важен, это освобождение политзаключенных. Власть, конечно, нервничает, это очевидно, потому что если по белорусским телеканалам об этом говорят, по крайней мере, слово даже там забастовка или там оставайтесь дома звучит, конечно, это их нервирует. И очевидно, что они бегают по предприятиям, пытаются там какую-то наводить свою шумиху, пытаются там людям заставлять что-то делать. Премии выписывают. Вы знаете, что они премии выписали сейчас? В некоторых предприятиях по 20-30% премии выписали ежемесячные. Такого раньше не было. На Белкале, я помню, или на некоторых других крупных предприятиях, на МАЗе, несколько месяцев премии выписывали после августа прошлого года. Сейчас, видимо, снова вернется эта практика. Лукашенко больше всего боится разного рода протестов, пусть даже они будут там не активно, не уличные, а какого-то другого формата носить. Вот это он больше всего боится. Спадар Павел, ну глядзіце, калі ўжо так няма выразнага лідара, так, а альбо яны за мяжой, альбо ў турмах, то заходзячы з гэтай логікі, страйк немагчымы? Ну так ён і не адбыўся. Ну тое, што мы назіраем, ўсё ж такі кажу, што страйк, які нават яна больш скамплікаваны працэс, чым рэвалюцыя, бо рэвалюцыя ўсё ж такі можа адбыцца, калі яе не прагназуеш, нават тое, што адбылося ў 2020 годзе, хаця па факту адсутнасць кансалідаванай пазіцыі скаардынаваных дзеянняў, разуменне таго, у якой краіне мы жывем, адсутнасць структур і разуменне таго, што трэба рабіць у момант вось такога ўздыма, яно па сутнасці прывяло да таго, да той сітуацыі, у якой мы сёння і знаходзімся. Калі б была б стратэгія дзеяння, калі б былі б тым больш-менш цэнтралізаваныя структуры, якія ведалі, што рабіць у крытычны момант, магчыма б ужо не размаўляць. Все СИЗО КГБ, ничего не было бы, Павел, но это так диктатура. яны і так сидять у СИЗО КГБ. Правильно. Ну, так, потому что в августе прошлого года не было лидера, который взял бы на себя ответственность так и перехватил власть. Лидера. Тем больше нема у Беларуси такого лидера. Накручивать десятки километров по площадям оказалось тупиковой стратегией. Тупиковая, чему она оказалась? Это не стратегия, это Значит, кому-то это было выгодно. Але ж ёсць людзі, якія называюць сябе праўда лідарамі, так? І якіх мы распазнаем як лідар. Пытанне было, што мы прыйшлі да таго, што страйк гэта немагчымы, правда? Без лідараў. Ну, давайте так. Тут абсолютно з Міцерам я згодны по факту.
тут уже няма ніякага сумневу. У нас полутоталітарная дзяржава, фактычна з шмат элементаў, якія можам параўнаць з Савецкім Саюзам. У такіх умовах, безумоўна, структурна арганізаванага супраціву і дзеянне проста немагчыма. Ініцыятывы самі па сябе да развалу ў перспектыве будучай сістэмы не прывядуць. Лідарства такога аўтарытэтнага нават за мяжой, наколькі мы можам зараз назіраць, паволі страчваецца вобраз Ціханаўскай як лідара, няма сур'ёзнай моцнай аўтарытэтнай фігуры для ўсіх. То бок такой фігуры, якая проста магла б каардынаваць ці накіроўваць тыя ці іншыя ініцыятывы. Калі будуць гэтыя розныя ініцыятывы, яны для сістэмы пагрозы не прынясуць. І будуць яны гэтыя ініцыятывы, не будзе гэтых ініцыятываў, Лукашенко утрымліваецца пры ўладзе ў набліжэйшую перспектыву. Гэта прывядзе да аб'яднення грамадства, гэта прывядзе да страты суверэнітэту ці яго аслаблення, прывядзе. Але ўсе сістэмы такога кшталту яны прыводзяць да дэградацыі сацыяльна-эканамічнай. Што Расія, што Беларусь, што Паўночная Карэя. На жаль, гэта аб'ектыўны працэс, объективная ситуация, связанная с такими закрытыми у нас літаральна хвіліначка застаецца. Хацеў бы яшчэ Дмітрию задаць. Вось гэтая спроба страйку, ўсё ж таки вы расцэньваеце як пазітыўны крок да пераменаў, ці ўсё ж таки гэта не зусім таго, чаго вы чакалі, да прыкладу? Нет, я абсолютно позитивно расцениваю. Я ожидал подобных результатов, зная, в каком состоянии общество белорусское находится. Но общество ждет активных действий, в том числе от политиков, которые называют себя политическими деятелями. И я считаю, что даже если кто-то с чем-то не согласен, он либо должен со стороны как-то это оценить, либо какую-то точку зрения нейтральную занять, но не вступая в публичную какую-то критику. И я считаю, что, конечно, любые такие инициативы, они бьют по режиму, потому что не знаешь, где прилетит, откуда прилетит. И в этой ситуации даже история с арестом на МТЗ высшего руководства, она тоже тому свидетельство. Ведь без подобных раскачек, я думаю, не было бы никаких арестов. Дякую вам вялікі, спадарства. Дмітрий Балкунец і Павел Усов, палітолагі, былі ў нашай студыі. Ну і яшчэ адна навіна. Чарговы вырак белсатаўцам. Нашу афіцыйную прадстаўніцу Беларусі Ірыну Слаўнікову і яе мужа Александра Лойку арыштавалі на 15-сотняў. Абвінавачанне быццам бы захавання экстрэмісцкіх матэрыялаў з мэтаю дэманстрацыі, хаця такой юрыдычнай фармулёўкі ў артыкуле не існуе. Сувязь з Ірынай і Александрам знікла ў суботу ноччу. Якраз у гэты час яны мусілі вяртацца з адпачынку ў Егіпце. Як распавёў на судзе Александра, затрыманне адбылося падчас праходжання пашпартнага кантролю. Іх закавалі ў кайданкі, не далі магчымасці забраць багаж. Паводле мужа Ірыну затрымалі больш жорстка. Да суда Ірына і Александра утрымліваліся на Акрэсціна. Александра таксама распавёў, што ў камеры на 2 асобы іх трымаюць 10. Сённяшні вырак у справе нашай шматгадовай калежанкі і прадстаўнічкі Белсату ў Беларусі Ірыны Слаўнікавай абсалютна абсурдны. Гэтаксама, як і ў справе мужа Александра. Гэты орган, который нават цяжка мне назваць судом, осудил на 15 сотняў абсолютно невиноватых людей. Але мы ведаем, что, на жаль, у цяперашняй Беларусі ситуация такая, что зусім не абавязкова быць виноватым сапраўды и порушить закон, каб тебе посадили не только на сотні арышту, але и ў турму. Адно, что я давно ведаю Ірыну, каля 15 гадоў, гэта вельмі мужны чалавек, адданы справе незалежнай журналістыкі. Я упэўнены, што Ірына годна вытрымае гэтае цяжкое выпрабаванне, і гэтага таксама ёй жадаю. Ну а мы пастараемся, канешне, дапамагчы, як толькі можам, родным і блізкім Ірыны і таксама яе мужа Александра. Трымайцеся. Паводле беларускай асацыяцыі журналістаў 29 супрацоўнікаў беларускіх медыя застаюцца за кратамі. Сярод іх і наша журналістка Кацярына Андрэева, у якой заўтра дзень народзінаў. Замест свята ў сямейным асяроддзі камера жаночай калоніі ў 28-й дзень народзінаў. 18 лютага ёй, як і Дар'і Чульцовай, прысудзілі па 2 гады зняволення за стрым з акцыяй памяці Рамана Бандарэнкі на плошчы Пераменаў. Затрымлівала нашых калегаў група АМАПу падчас жывога эфіру. Гэта адбылося летась, 15 лістапада.
лістапада. Пасля 7 сотняў адміністратыўнага арышту іх перавялі ў ізалятар у Жодзіне. Суд адбыўся праз некалькі месяцаў. Нядаўна для Каці тэрмін зняволення пералічылі. Цяпер на жоўтай бірцы турэмнай сукенкі значыцца новая дата – вызвалення 5 верасня. Калі рашэнне застанецца ў сіле, наступны дзень народзінаў Кацярына Андрэева сустрэне ўжо ў дома. Свабодная беларуская прэса зноў у намінацыях на прэстыжных міжнародных пляцоўках. У Гамбургу адбываецца ўручэнне прэміі лаўрэатам Free Media Awards сярод намінантаў і нашыя зняволеныя каляжанкі. Кацярына Андрэева і Дар'я Чульцова. З намі на сувязі наш журналіст Зміцер Ягораў. Зміцер, прывітання, якія падрабязнасці з гэтай прэміі? Прывітанне, Віталь, прывітанне ўсім гледачам. Так, сапраўды, я цяпер знаходжуся ў Гамбургу. Я меў такі гонар прадстаўляць нашых Кацю і Дашу на ўручэнні гэтай прэміі. Магу вось паказаць вось такія статуэткі, сімвалізуюць перамогу ў гэтай прэміі. Іх атрымалі, акрамя нашых журналістак, таксама шэраг нашых калегаў, бо ўвогуле гэтая прэмія сёлета была адметная тым, што абсалютна ўсе пераможцы, абсалютна ўсе лаўрэаты – гэта беларускія журналісты альбо беларускія медыі, такія як Тутбай, альбо Беларуская асацыяцыя журналістаў. Ну і вядома, што Каця Андрэева і Даша Чульцова таксама былі ўзнагароджаныя. Перадусім за тую працу, якую яны выконвалі падчас беларускіх пратэстаў. Гэта і стрым з акцыі памяці Бандарэнкі, гэта таксама іншыя акцыі, якія яны асвятлялі. Сярод гэтых намінантаў, я знаю, таксама былі супрацоўнікі ўжо цяпер ліквідаванага уладамі парталу Тутбай. Як там у Гамбургу ўспрымаюць увогуле працу беларускіх журналістаў? Што кажуць пра іх, пра цяжкія ўмовы працы нашых калегаў? Ведаеш, Віталь, гэтая прэмія, она ўручаецца з 2016 года, яна арыентаваная больш на ўсходнюю Еўропу, і там ёсць абсолютна розныя гісторыі. У 2020 годзе быў, напрыклад, узнагароджаны наш калега, які ў Донбасе прасядзеў 2,5 гады ў падвалах гэтых сепаратыстаў прарасійскіх. І тое, што цяпер усе прэміі пайшлі ў Беларусь, гэта таксама вялікі знак і вялікі сімвал, што пра Беларусь не забыліся і пра Беларусь памятаюць. Дзякуй вялікі, Зміцер, за гэтыя падрабязнасці з прэміі. Спадарства Зміцер Ягораў быў з Гамбургу наўпрост з намі на сувязі. У працяг тэму палітвязняў нашых калегаў. Хутка будзе 7 месяцаў, як за кратамі трымаюць галоўнага інжынера Тутбаю Аллу Лапатка. Разам з іншымі сваімі калегамі яна праходзіць па 243 крымінальным артыкуле. Ухіленне ад сплаты сум падаткаў і збораў трымаюць Аллу Сезана Валадарскага. Наш наступны ролик кампаніі «Жыве» прысвечаны ёй. Я ж з вамі развітваюся. Беражыце сябе. Наогул час цяпер гістарычны. Думаю, пра гэта будзе шмат напісана. Традыцыйна оксфордскі слоўнік вызначыў найпапулярнейшае слова года. Ім стала слова «вэкс», што можна перакласці з англійскай як «вакцына» і «вакцынацыя». Сёлета яго выкарыстоўвалі ў 72 разы часцей, чым летась. Іншыя навіны падсумуем аб'ектыве. З вамі Юлія Лабанова. Добры вечар. Першы дзень страйку абвешчанага Дылеўскім. Ці далучыліся беларусы? Сур'ёзных сістэмных дзеянняў з боку беларускіх грамадзянаў, параліжу не тое што гаспадаркі, а некаторых прадпрыемстваў мы не назіраем.
Амаль 600 тысяч звольненых за няпоўны год, як пазбаўляюць працы на дзяржаўных прадпрыемствах. Гэта доўгатэрмінова паўплывае на нас усіх, канешне, не ў лепшую сторону. Нават пасля таго, калі ўлады зменяцца, будзе цяжэй прыцягнуць людзей назад, якія выехалі. Чарговы зліў ад кіберпартызанаў, як ён адаб'ецца на набліжаных да Лукашэнкі. В беларускай сілавой сістэме такія правілы, што, вобразна кажучы, паводле вядомай прымаўкі, уваход рубель, а выхад 2. То бок выхад з яе значна больш патэнцыйна небяспечны. Дзясяткі фота з надпісам «Я дома», але ніякіх іншых пацверджанняў. Наступіла 1 лістапада. На гэты дзень Сергей Дэлеўскі з беларускага аб'яднання рабочых анансаваў пачатак агульнанацыянальнага страйку, пакуль не будуць выкананыя палітычныя ды эканамічныя патрабаванні. Тэму працягне Вітаў Ціўчык. С самого утра в интернете появились анонимные фотографии с надписью «Я дома». И вот что сообщил телеграм-канал Белорусского объединения рабочих. Сразу из нескольких источников к нам поступает информация о том, что на нескольких крупнейших предприятиях Минска руководители и идеологи под угрозой увольнения запрещают оглашать и распространять информацию о числе отсутствующих на рабочих местах людей. По данным организации, сегодня не вышли на работу в Беларуси 15 тысяч человек. Накануне лидер организации Сергей Дэлеўскі еще раз обратился к рабочим. Забастовка – это путь к свободе белорусского народа. Это единственный ненасильственный способ избавиться от беспредела со стороны хунты. Сколько рабочих на самом деле прислушались к его призыву сегодня, он нам не ответил, не найдя времени для комментариев. Если бы началась эта забастовка или люди остались бы сидеть дома, то я думаю, что все независимые СМИ, а также иностранные, об этом бы сообщили. Но мы не наблюдаем серьезных действий со стороны граждан Беларуси. Паралича не то что экономики, а даже некоторых предприятий. В Беларуси самую масштабную попытку забастовки рабочие организовывали в августе прошлого года после фальсификации президентских выборов, террора со стороны силовиков, общественного сопротивления и отключения интернета. Автор YouTube-канала «Психология. Протест Беларусь» Алла Мартинович обращает внимание, что несмотря на задержание и эмиграцию, протестная масса все еще сохраняется. Час двигает людьми вот этот же страх, чувство опасности, чувство безысходности. То есть они понимают, что если они не будут делать и не будут шевелиться, то есть в перспективе все будет только хуже. По мнению политолога Павла Усова, для того, чтобы забастовка действительно состоялась и была эффективной, необходима психологическая солидарность рабочих, их воля, а также время для организации. Только когда внутри страны будет создана сеть профсоюзов независимых, сильных, только тогда состоится забастовка. Других возможностей нет, тем более на основе взятых с воздуха лозунгов. Ни революция, ни забастовка в Беларуси невозможны. Рабочий рух, другое белорусское объединение, которое не поддержало призыв Сергея Дэлеўского к стачке, заявило, что собрало через Телеграм более 18 тысяч рабочих, заинтересованных в забастовке в нужный момент. Вітаў Ціўчык, Белсат. Запазычанасць беларусаў па крэдытах дасягнула рэкордных паказнікаў. Яна складае 16 мільярдаў 133 мільёны рублёў. У гэтую суму ўвайшлі спажывецкія крэдыты, а таксама крэдыты на нерухомасць, аўтамабілі і карты растэрміноўкі. Пры гэтым паводле Нацыянальнага банку запазычанасці па спажывецкіх крэдытах падаюць, а па крэдытах на нерухомасць растуць. Еўразійскі банк развіцця прагназуе павышэнне стаўкі рэфінансавання да канца года. У такім разе стаўкі па банкаўскіх крэдытах таксама вырастуць. Аператары мабільнай і стацыянарнай сувязі павысілі тарыфы. У сярэднім кошты на паслугі А1, МТС і Белтэлекаму выраслі на 4%. Падаражэнне датычыць абаненцкай платы, коштаў на званкі да інтэрнэту мабільных аператараў і некаторых тарыфных пакетаў Белтэлекаму. Разам з тым вырас і памер пенсіяў, але ці ў рэальным вымярэнні? Это уже давно съедено, и не повышение, это даже не индексация, это какое-то, подачка, что ли, скажем так, лишь бы только мы не молчали. Таксама вырас бюджэт пражытковага мінімуму. Цяпер ён складае крыху больш за 321 рубель для працаздольнага насельніцтва і амаль 218 рублёў для пенсіянераў. У сярэднім на 10 копеек падаражэлі цыгарэты, паколькі будаўнікі ўвайшлі ў разрад дэфіцытных работнікаў, то з 1 лістапада ім павысяць аплату працы.
Людзі бягуць з прадпрыемстваў у пошуках лепшага жыцця. Адначасова з тых жа прадпрыемстваў звальняюць тых, хто патрабаваў ад уладаў таго самага лепшага жыцця. Адцёк кадраў з галоўных прадпрыемстваў краіны б'е рэкорды. Тэму працягне Валера Руселік. Непатрэбныя дзяржаве. За 9 месяцаў сёлета буйныя і сярэднія прадпрыемствы краіны звольнілі амаль 571 тысячу працаўнікоў, узяўшы пры гэтым на працу ўсяго крыху больш за 519 тысяч чалавек. То бок чысты мінус склаў 51,6 тысячы чалавек. І чаго больш у гэтых лічбах эканомікі ці палітыкі акрэсліць цяжка. Настолькі гэтыя прычыны знітаваныя, кажа эканаміст Леў Марголін і дадае: калі што, добрых адмыслоўцаў заўжды чакаюць як на ўсходзе, гэтак і на захадзе. Іх штурхае і тое, што зменшаюцца заробкі ў краіне, і тое, што няма ніякай свабоды і можна, як кажуць, загрымець пад фанфары пад любым спосабам, пад любым за любой акалічнасцю. І людзі не хочуць гэта цярпець. Дзеля параўнання, летась за аналагічны перыяд адцёк працаўнікоў склаў на 20 тысяч менш, чым сёлета, і назіраецца па ўсёй краіне. Часцяком гэта людзі, якія адпрацавалі на прадпрыемствах у сярэднім больш за 15 гадоў, заўважае прадстаўнік рабочага руху і сустарчыня стачкам у горадзе Азот Юрый Рававы. Гэта доўгатэрмінова паўплывае на нас усіх, канешне, не ў лепшую сторону. Нават пасля таго, калі ўлады зменяцца, будзе цяжэй прыцягнуць людзей назад, якія выехалі, якія сталі на нагі, працаўладкаваліся недзе за мяжой. І чым даўжэй гэтая сітуацыя цягнецца, тым цягчэй будзе выходзіць з яе. Свой унёсак у статыстыку, адзначае Рававы, робяць і палітычна матываваныя звальненні. Гэтак, да прыкладу, можна патлумачыць, чаму за 9 месяцаў сёлета працу з-за прагулаў і іншых парушэнняў працоўнай дысцыпліны страцілі ажно 28 з лішкам тысяч чалавек. Дастаткова разгарнуць абноўлены працоўны кодекс, які цяпер прадугледжвае магчымасць звальнення пасля адбыцця адміністратыўнага арышту. Знаходзяць нейкі рэпост з таго ж самага Белсату, нават за 17 год. Ты едзеш на пару сутак, але гэта не самае дрэннае. Самае дрэннае будзе потым, калі адміністрацыя, карыстаючыся гэтым новым працоўным кодексам, звольніць цябе, бо цябе не было на працы. Тым часам адцёк працоўных кадраў, ці то добраахвотны, ці то вымушаны, небяспечны тым, што запускае своеасаблівую ланцуговую рэакцыю, ад якой анічога добрага чакаць не даводзіцца, тлумачыць эканаміст Марголін. Калі спецыялісты з'язджаюць, гэта азначае, прадпрыемствы пачынаюць працаваць горш, пагаршаецца якасць прадукцыі, а калі пагаршаецца якасць, то вядома, што і попыт на гэтую прадукцыю зменшаецца. І зноў-такі гэта сказваецца на заробках. На тых самых заробках, скарачэнні якіх ужо каторы месяц фіксуе нават афіцыйная статыстыка. А працаваць за капейкі, як той казаў, дурных няма. Ну альбо дакладней, застаецца ўсё менш і менш. Валер Руселік, Белсат. 15 судняў арышту прасудзілі нашай калезе, афіцыйнай прадстаўніцы Белсату ў Беларусі Ірыне Слаўнікавай і ейнаму мужу Александру Лойку. Пастанову вынеслі ў першамайскім судзе Менску за нібыта захоўванне на старонках у Фейсбуку экстрэмісцкіх матэрыялаў. Сённяшні вырак у справе нашай шматгадовай калежанкі і прадстаўнічкі Белсату ў Беларусі Ірыны Слаўнікавай абсалютна абсурдны. Гэтаксама, як і ў справе мужа Александра. Гэты орган, который нават цяжка мне назваць судом, асудзіў на 15 сотняў абсалютна невінаватых людзей. Але мы ведаем, што, на жаль, у цяперашняй Беларусі сітуацыя такая, што зусім не абавязкова быць вінаватым сапраўды і парушыць закон, каб цябе пасадзілі не толькі на сотні арышту, але і ў турму. Ірыну Слаўнікаву з мужам Александрам Лойкам затрымалі ў суботу па вяртанні з адпачынку ў Менскім нацыянальным аэрапорце. Памежнікі і мытнікі лётнішча паведамілі бацьку Ірыны, што нікога не затрымлівалі. Пасля сваякі знайшлі Ірыну з мужам у Менскім ізалятары на Акрэсціна. На судзе стала вядома, што на Ірыну з Александрам надзелі кайданкі проста падчас пашпартнага кантролю ў аэрапорце і нават не далі забраць багажу. Паводле Александра Лойкі, у ізалятары на Акрэсціна жудасныя ўмовы. У двухмеснай
камеры сидят 10 человек. Людям доводится спать на подлозе. Рыгор Азаронак, Дмитрий Баскаў, Іван і Наталья Эйсман. Заробкі гэтых ды іншых набліжаных да Лукашэнкі асобаў цяпер не сакрэт. Кіберпартызаны паведамілі пра ўзлом базы Фонда сацыяльнай абароны насельніцтва. У рукі хакераў трапілі таксама арыенціроўкі, тлумачальныя нататкі і зводкі МУС, узламаная ўнутраная паштовая сістэма ведомства. Як і раней, афіцыйнага каментару адносна ўзломаў няма. І як уплываюць злівы на чыноўнікаў і сілавікоў, распавядзе Вера Несцяровіч. Імя і прозвішча, дата нараджэння, адрес, ідэнтыфікацыйны нумар і нумар пашпарта, месца працы, сума выплачаных падаткаў. Кіберпартызаны абнародавалі выпіскі з базы на высокапастаўленых чыноўнікаў. Гэтак, напрыклад, адлічэнні таго ж Азаронка ў Фонд сацыяльнай абароны насельніцтва летась выраслі амаль удвая ў параўнанні з 2019 годам, што сведчыць і пра адпаведны рост заробку прапагандыста. Вопрос в том, что в качестве какого плательщика он выступал. То есть в качестве индивидуального предпринимателя или в качестве физического лица. Если в качестве физического лица, то эти отчисления, я так понимаю, должны быть в пенсионный фонд в размере 1%. А если как индивидуальный предприниматель, то там идет расчет, исходя из доходов, которые он имеет. Поэтому тут сложно, скажем так, сделать вычисления. Кіберпартызаны і раней выкрывалі паднаготную рэжыму, узломваючы сістэмы пашпарт, ДАІ-цэнтр ды іншыя рэсурсы МУС. Ленточки – это же вторично. Нам нужны головы. Я знаю, что нам нужно, да? Якраз калі на чалавека ёсць нейкі кампрамат, то гэты чалавек, наадварот, мае шанец вырасці по сваёй кар'ернай лесвіцы, пры тым, што ўсе вакол будуць яго не любіць і будуць за спіной пра яго гаварыць. Ён не будзе мець ніякай павагі, але пры гэтым атрымае нейкае падвышэнне. Разам з падвышэннем асобы, чые звесткі публікуюцца ў злівах, атрымліваюць і пэўны псіхалагічны дыскамфорт, негатыўныя эмоцыі, падкрэслівае Віталь Цыганкоў. Але на сённяшні момант в беларускай сілавой сістэме, мне здаецца, такія правілы, што, вобразна кажучы, паводле вядомай прымаўкі, уваход рубель, а выхад 2. То бок выхад з яе значна больш патэнцыйна небяспечны, і людзі гэтыя бачаць прыклады іншых сілавікоў, якія сыходзілі сістэмы, як яны пасля этого пераследаваліся. Атмасфера падседжвання і плётак унутры сілавых структураў, якая выяўляецца пры ўзломах, вядома, не спрыяе мабілізацыі салідарнасці, а ў будучыні ўзломы могуць стаць доказнаю базай падчас разгляду злачынстваў рэжыму. Вера Несцяровіч, Белсат. Сталі вядомыя некаторыя падрабязнасці так званага рэферэндуму па ўнясенні зменаў у галоўны закон краіны. Пра гэта медыям распавяла старшыня ЦВК Лідзія Ярмошына. Пытанне, хутчэй за ўсё, будзе адно. Яно будзе сфармуляванае такім чынам. Ці ўхваляеце вы ўнясенне змяненняў у Канстытуцыю? І будзе два варыянты адказу – так ці не. Паводле Ярмошынай, дакладную дату правядзення рэферэндуму мае назваць Лукашенка за 30 дзён да асноўнага дня галасавання. Выбарчы механізм будзе такі ж, як і на ўсіх выбарах, то бок будзе ўключаць і датэрміновае галасаванне. Пасля рэферэндума 1996 года міжнародная супольнасць не прызнала вынікаў ніводнай электаральнай кампаніі ў Беларусі. Назіральнікі паведамлялі пра масавае парушэнне выбарчага заканадаўства. Нашы дзяды – гэта нашыя настаўнікі, нашая спадчына і наш успамін. На мяжы кастрычніка з лістападам згадваем спачылых і намагаемся захаваць традыцыю, каб не ўмерла разам з вёскаю, адкуль узяла пачатак. Пра тое, як беларусы ў дома і за мяжой адзначаюць дзень памінання продкаў, Юлія Цяльпук. На мемарыяльных могілках Росы ў Вільні беларусы запалілі лампады. Падтрымалі каталіцкую традыцыю 1 лістапада, свята ўсіх святых і дзень памінання продкаў. Тут пахаваны шмат беларусаў, тут пахаваны наш земляк Францішак Алехновіч, тут пахаваны паўстанцы Каліноўскага. І гэты дзень я прыйшоў і запаліў свечкі ў іх памяць. На дзяды здаўна згадвалі толькі сваіх блізкіх прашчураў. Але ў апошнія 32 гады ў Беларусі ў гэтыя дні палітыкі ладзілі шэсце і мітынг у Курапатах.
Сёлета акцыі не будзе. Праз яе грамадскасць ушаноўвала памяць ахвяраў сталінскіх рэпрэсіяў. Першае такое шматтысячнае шэсце і мітынг адбыліся 30 кастрычніка 88 года ля ўсходніх могілак і курапатаў у Менску. С приходом независимости в Беларусь этот день стал официальным государственным. И мы узнали, насколько это важно вспоминать свой род, насколько важно хранить эту память. Потом пришел колхозный строй, который, к сожалению, до сих пор держится в Беларуси. И был устранен, в том числе и этот праздник, но сохранен день 7 ноября. Беларусы дамагаліся, але безвынікова, каб 2 лістапада зноў стала непрацоўным у дзяржаўным календары. За саветамі прывязванне ахвяраў сталінскіх рэпрэсіяў да дня памінання продкаў было апраўданым, але цяпер такая прывязка не абавязковая, мяркуе аматарка традыцыйнай культуры Святлана Чакушка. Вось ёсць 29 кастрычніка, ноч расстраляных паэтаў, і ввогуле дзень, калі мы вспамінаем трагедыю, якая здарылася у гэтую ноч у 1937 годзе. Для фолк-спявачкі дзяды ўсцяж звязаныя з шанаваннем кроўных продкаў. Старадаўняя сямейная традыцыя з паганскімі забабонамі. Лічылася, што на дзяды памерлыя наведваюць блізкіх і што іх трэба адпаведна сустракаць. У праваслаўных змітраўскія дзяды ці асяніны прыпадалі на памінальную суботу перад 8 лістапада. Людзі прыбіралі ў хатах і на могілках, наведвалі царкву, збіраліся за рытуальнай вячэрай. Рыхтавалі шмат страў у розных рэгіёнах, таксама па-рознаму. Дзесьці лічылася, што іх трэба было, каб было там цотная колькасць, дзесьці каб не цотная. Падчас самой вячэры былі асобны посуд для дзедоў, там дзедоўская чарка, дзедоўская талерка, куды кожны з прысутных крышачку з кожнай стравы адкладаў. Тысячы палітэмігрантаў сёлета пазбаўленыя магчымасці наведаць сваіх спачылых сваякоў, таму прыходзяць на месцы пахавання выбітных беларусаў. Это важно, каб задаволіць свае ўнутраныя пачуцця гонара за сваю нацыю, пачуццё пашаны сваім продкам. Памяць аб прашчурах з'яднала дыяспары ў розных кутках свету. На дзяды ў Варшаве да шэсця ад помніка Тадэвушу Касцюшку далучыліся каля 2 сотень беларусаў. Юлія Цяльпук, Белсат. У лістападзе ў Вене пройдзе міжнародная канферэнцыя, прысвечаная выхаду Беларусі з крызісу. Пра яе праз імгненне ў размове Віталя Цыганкова з палітыкам Анатолем Лебедзькам. Не прапусціце. У аб'ектыве гэта ўсе навіны. За актуальнай інфармацыяй сачыце ў нашых сацыяльных сетках. Добрага вечара.